Дыялог старшыні Брэсцкага абласнога савета дэпутатаў з жыхарамі вобласці з дапамогай прамой тэлефоннай лініі праходзіць рэгулярна. Тэматыка зваротаў самая розная. Як заўсёды падчас такіх дыялогаў шмат пытанняў бывае па рабоце камунальнай гаспадаркі. На гэты раз іх было 8. Рамонце жылля, будаўніцтва дарог, добраўпарадкаванне тэрыторый. Жыхарка вёскі Сасновай Баранавіцкага района Софія Цігунчык звярнулася з просьбай зноў адкрыць у гэтым населеным пункце магазин. Автолавка, якая іх абслугоўвае, на яе думку, не спраўляецца з патрэбамі мясцовых жыхароў. Нам прислали автолавку. Автолавка приходит 2 раза в неделю. Так. Как бы они установили время, вот примерно вторник и пятница, вот примерно в 4 часа. Автолавка никогда вовремя не приезжает. Жители собираются в одном месте и ждут эту автолавку по 2-3 часа. Но в период летнего периода у нас там весь дачи. Из дачи люди тоже приезжали в магазин, было этим дачникам тоже удобно приезжать к нам в магазин. И покуда они проедут по всем, эта автолавка по всем деревням, там сколько она ездит, со все точки, продуктов до конца до всем не доводит. Бывает ни молока, ни кефира. Софья Васильевна, поизучаем этот вопрос. Дадим вам ответ. Брэстаўчанка Алена Дашкевіч звярнулася на прамую тэлефонную лінію са старшынёй Брэсцкага абласнога савета дэпутатаў ад імя ўсіх жыхароў шматкватэрнага дома па вуліцы Астроўскага. Праблема ў тым, што ўезд у двор, з яе слоў, заўсёды застаўлены аўтамабілямі, а самі пад'езды – сапраўдны прахадны двор для ўсіх жадаючых. Под эту арку все ставят свои машины. Мы обращались и в милицию, и в ГАИ, куда только не обращались. То есть, чтобы нам въехать, допустим, во двор не машиной, к примеру, скорая, потому что машины во дворе мы не ставим, там нет места. Приезжают люди, заставят, загородят проход, и практически проехать невозможно. Домофона у нас никакого нет. Дверь старая. Мы пытались установить на эту дверь домофон. Нет, нельзя, потому что историческая ценность. Хорошо, мы сейчас тогда с коммунальными еще службами переговорим, посмотрим, какие могут быть тут варианты решения вопросов. Калі гаварыць аб актыўнасці жыхароў розных рэгіёнаў вобласці, то на гэты раз больш за ўсё тэлефонных злучэнняў было з Брэста. Многія з праблем вырашаліся амаль што аднамомантна. Былі і больш складаныя, якія патрабуюць часу, каб разабрацца ў стане спраў. Усяго падчас прамой лініі Юрый Наркевіч даў адказы на 18 пытанняў. Многія з іх былі вырашаны амаль што адразу. Юрый Печур, Роман Филютич, тэлерадыёкампанія Брэст.